Новыя страшныя падрабязнасці трагедыі з беларускімі турыстамі ў Грузіі. Афіцыйныя тлумачэнні ў скандале са сталічнай радзільняй. Новая зачэпка ў пошуку беларускіх альпіністаў і рэмейк пункту прызначэння на гарадзенскай дарозе. Пра гэта распавядзём і пакажам на Белсаце ў кароткім выданні навінаў пятніцы 14 жніўня. Пачынаем. 15 пацярпелых у жудаснай аварыі з мікрааўтобусам, які вёз у Грузіі беларускіх турыстаў, застаюцца ў шпіталях. Сярод іх 6 дзяцей. У аднаго з іх дыягнаставалі эпідуральнае кровазліццё ў мозг. Стан дваіх пацыентаў медыкі ацэньваюць як цяжкі, але стабільны. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу «Беларусь-1» распавёў намеснік дырэктара Батумскага рэспубліканскага шпіталя Георгій Кікабідзе. Падрабязнасцямі аварыі, што адбылася ўвечары 12 жніўня на горнай дарозе паблізу вёскі Гомес-Мта у рэгіёне Гурыя, падзяліўся ў сацыяльнай сетцы Трэц Беларус, які стаў выпадковым відавочцам гэтага здарэння. Мужчына распавёў, што сам агледзеў месца аварыі ды паразмаўляў з іншымі сведкамі. Паводле іх у мікрааўтобуса перагрэліся тармазы, цытата, «сталі мяккімі», і машына пакацілася з вялікай хуткасцю на павароце. Яна вылецела за агароджу ды моцна ляснулася дахам аб дрэва. Ад удару мікрааўтобус пераламала папалам. Частка людзей вылецела праз вокны ў абрыў, а частку пасажыраў у пашкоджанай машыне моцна заціснула паміж сабою. У выніку аварыі загінула 4 асобаў. У Кыргызстане працягваюцца пошукі 3 зніклых альпіністаў, 2 беларусаў і грамадзяніна Літвы. З дапамогаю дрона пошукавай групе ўдалося знайсці частку іхных рэчаў і рыштунку. Пры аглядзе заходняга боку грэбеню на вышыні каля 4500 метраў былі знойдзеныя заплечнік і памаранчавы прадмет, які нагадвае на відэа спальны мяшок ці куртку. Побач з імі былі раскіданыя асобныя дробныя прадметы, падобна з таго ж заплечніка. Ні саміх альпіністаў, ні нават іхных слядоў побач не было. Група з 3 альпіністаў, беларусаў Максіма Палянскага і Мікалая Свірыдава і грамадзяніна Літвы Сергея Рубцова 1 жніўня ўзышла на пік Курумды вышынёй 6613 метраў. Аднак у прызначаны кантрольны пункт спуску 4 жніўня яны не з'явіліся. Сувязі з імі няма. Пошукавыя працы ускладняюць цяжкія умовы надвор'я. Белсат працягвае сачыць за сітуацыяй. У 5-м гарадскім клінічным шпіталі Мінску пракаментавалі рэзанансную гісторыю, што адбылася з адной з пацыентак радзільнага дому. Як паведамлялі карыстальніцы Трэц, у беларускі здарыўся выкідыш на 22-м тыдні цяжарнасці. Прычым жанчына мусіла нараджаць у звычайнай палаце на вачах сваёй суседкі, без прысутнасці дактароў. Прадстаўнікі шпіталю ў тэлеграм-канале установы падалі сваю версію гэтай гісторыі. Паводле іх у двухмеснай палаце гінекалагічнага аддзялення знаходзіліся 2 пацыенткі, якія паступілі на планавае лекаванне, а не на захаванне цяжарнасці. У адной з іх раптоўна рэзка пагоршыўся стан. Сітуацыя развівалася імкліва, таму доктар і медсястра надалі неабходную дапамогу на месцы ў палаце. У шпіталі заявілі, што медыкі дзейнічалі аператыўна і захавалі здароўе пацыенткі, а тая, маўляў, ужо напісала падзяку доктару. У камітэце аховы здароўя Менгарвыканкаму заявілі, што па факце сітуацыі ў радзільным доме 5-га шпіталю цяпер ладзяць ведамственную праверку. Прадаеце на куфры, тады рыхтуйце стаць аб'ектам цікавасці падатковай службы. Адна з карыстальніц Трэц распавяла, што ёй патэлефанавалі падаткавікі. Маўляў, з профілю беларускі на вядомай пляцоўцы абвестак было прададзена 2000 адзінак новага тавару. Таму ад яе запатрабавалі прыехаць па тлумачэнні. Дзяўчына заўважыла, што сёлета ніякіх абвестак на куфры не публікавала, а з мінулага года да цяперашняга моманту ад продажаў на сайце яна зарабіла 140 беларускіх рублёў, што і было адлюстравана ў профілі. Аднак беларуска ўсё ж паехала ў падатковую, дзе высветлілася, што яе проста пераблыталі з іншай асобаю. За гэта падаткавікі перапрасілі. Пасля гэтай публікацыі людзі ў каментарах запыталі ў куфара, на якую ж суму можна прадаваць рэчы, каб пасля не трапіць у поле зроку падатковай, і ці перадае платформа звесткі аб прыбытках карыстальнікаў. Прадстаўнікі платформы паведамілі, што перадаюць інфармацыю толькі на афіцыйны запыт, а што да ліміту сумы або колькасці прададзеных рэчаў, то яго няма. У беларускіх аптэках абмежавалі продаж папулярных таблетак ад угойдвання драміна. Міністэрства аховы здароўя забараніла адпускаць прэпарат непаўналетнім і загадала прыбраць яго з вітрынаў праз рызыку нямэтавага выкарыстання. Фота адпаведнага дакументу ведамства апублікавала адна з карыстальніц сацыяльных сетак.
Адпускаць драміну будуць паводле строгіх правілаў. Не больш за одну упаковку ў адныя рукі за змену. Фармацэўтам дазволілі адмаўляць у куплі, напрыклад, пры найменшых падазрэннях на падлеткавую таксікаманію. Таблеткі ўплываюць на цэнтральную нервовую сістэму, таму падлеткі могуць выкарыстоўваць іх не паводле прызначэння. Працаўнікоў аптэкі, як вынікае з дакументу, мусіць насцеражаць, калі пакупнік не можа дакладна адказаць, куды і як надоўга едзе, або адказвае блытана і агрэсіўна. Смяротныя аварыі на дарогах Беларусі. Адная трагедыя на дарозе адбылася на Жлобіншыне. Падрабязнасці апублікаваў тэлеграм-канал следчага камітэту. На трасе М5 61-гадовы мужчына за стырном Нісану не даў рады кіраванню. Аўта вылецела ў кювет і перакулілася. Загінула 35-гадовая пасажырка легкавіка. Кіроўца і яшчэ двое пасажыраў шпіталізаваныя. У Лідскім раёне, згодна папярэдняй інфармацыі ДАІ, віноўніцу ДТЗ стала 42-гадовая кіроўца «Лады». Выязджаючы з другасной дороги паблізу вёскі Гуды, яна не саступіла дарогу матацыклу, які ехаў у бок Воранова. У выніку сутыкнення транспартавых сродкаў 33-гадовы матацыкліст загінуў на месцы. Следчыя пачалі крымінальную справу. Нейкім цудам удалося пазбегчы трагедыі ў горадні на вуліцы Вясенняй. Відэа здарэння, якое шмат каму нагадала кінастужку «Пункт прызначэння», падзяліўся ў соцсетках мясцовы жыхар. Без каментара. Мы просто едем по своей полосе. Ничего не предвещает беды. Обратите внимание, нас обгоняет грузовик. И что происходит дальше? У него просто отлетает борт и летит на нас. Слава богу, что я успел нажать на педаль газа. И мы просто его проехали. Незвычайную справу аб спадчыне разгледзелі ў судзе Заводскага раёну сталіцы, перадае дзяржаўнае агенцтва «Менск навіны». Стрыечная сястра памерлага спрабавала адсудзіць у аднаго з міністэрстваў 2 кватэры, завешчаныя ўстанове ейным сваяком. Мужчына памёр на пачатку 2024 года. Як пазней высветлілася, за 2 гады да смерці ён з нейкіх прычынаў склаў завяшчанне, паводле якога кватэры ў Менску на вуліцах Убарэвіча і Чырвонаслабодскай пераходзілі ва ўласнасць аднаго з ведамстваў. Калі пра гэта даведалася стрыечная сястра памерлага, то звярнулася ў суд. Жанчына патрабавала прызнаць завяшчанне нядзейным і настойвала, што ў той момант ейны брат не мог адпавядаць за свае ўчынкі. Вынікі экспертызаў і медычныя дакументы сапраўды сведчаць, што мужчына меў разлад асобы і сіндром залежнасці ад алкаголю. Аднак доктарка памерлага, ягоныя суседзі і натарыус настойвалі, што мужчына паводзіўся ў той час адэкватна і не праяўляў прыкметаў недзеяздольнасці. У выніку суд адмовіў у пазове сястры памерлага і прызнаў уступленне неназванага міністэрства права спадчыны. Гарачае лета не спяшаецца здаваць свае пазіцыі ў Беларусі. Ужо ў найбліжэйшыя выходныя ў краіну вернецца сапраўдная спёка. Яшчэ сёння слупкі тэрмометра будуць паказваць ад 20 градусаў на ўсходзе краіны да 25 на паўднёвым захадзе. Але ў суботу і нядзелю лета вернецца на поўніцу. Пачне зноў заходніх рэгіёнаў. 15 жніўня там чакаецца да 30 градусаў гарачыні. У нядзелю з 16 спёка надыдзе па ўсёй краіне. Будзе ад 28 да 34 градусаў, а на Берасцейшыне нават да 36. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды, о 19 гадзіне паводле Менску. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.